Помнік расстраляным у час вялікай айчыннай вайны яўрэям стаіць ля вёскі Барані. Тут, як і ў многіх населеных пунктах астравечаны, гітлераўцы знішчалі людзей гэтай нацыянальнасці. Але былі і тыя, хто рызыкуючы жыццём хаваў яўрэяў, у прыватнасці сям'я мясцовага жыхара Вітольда Веські. Паўгода яны хавалі сям'ю братніцкіх у кладоўцы за двайной сцяной. Без святла і свежага паветра там жыло 8 чалавек. Пасля аблавы 31 снежня 1941 года фашысты непадалёк ад хаты Веськаў расстралялі 12 чалавек. Стрэлы, плач, стогны чуліся ў хаце. Вітольд папрасіў братніцкіх, каб тыя пакінулі дом, бо ў вёсцы ўсе ведалі, дзе яны хаваюцца і хто-небудзь мог выдаць. Яўрэі пайшлі лесам у бок па браце, але іх знайшлі немцы і адправілі ў Кемелішкаўскае гета. Дваім дзецям, дзяўчынцы Мар'ям і хлопчыку Вольфу, удалося ўцячы. У 2003 годзе Мар'ям Братніцкая прыязджала з Ізраіля ў Барані, а ў 2004 годзе па яе просьбе на яе сродкі быў пастаўлены помнік бязвінным ахвярам.